Тельбукова Анастасия, ученица 5 Е класса школы номер 32 города Бобруйска. «Зацвітай, зара на небасхіле», Владимир Дубоўка. Зацвітай, зара на небасхіле, зараніца, закрасуй ты ружай. Што на свеце роўнага па сіле зносіцца да шчырай дружбы? Злосць людскую скнара хай збірае, абыходзім подласць мы здалёку. А вось радасць, што цвіце над краем, у юнацкіх сэрцах не замоўкне. Яна з свеціцца светла-сініх, яна з свеціцца васильковых, і ў вачах не згасне, не застыне, адгукнецца ў задушэнных словах. Зацвітай, зара, ў ліловых сценях, пунцавеюць яны паволі, калі сёння думкі ў летуценнях не загаснуць у жыцці ніколі. Закрасуй ты кветкай, зараніца, над прасторам родным з небасхіла, каб краса в пялёстках, што льсніца, нас праменнем ясным азарыла. Маладосці сіла залатая, зараніцаю красуе ружай. Сэрцам шчырым мы яе вітаем, мы яе з табой і любім, дружа.